Гости ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Пахвалёны Езус Христос. Вітаем усіх нашых радыёслухачоў. У эфіры Радыё Марыя, праграма «Госці ў студыі». І сёння тут побач са мною сабраліся музыкі гурта «Крылы», якія завіталі да нас. Зусім нядаўна ў них адбылася прэзентацыя альбому, які я трымаю ў руках. Альбом называецца «На каляды». І сёння мы з імі паразмаўляем не толькі пра гэтыя спевы, пра тое, чым яны зараз займаюцца, і таксама даведаемся пра іх планы і ўвогуле, што ж гэта за людзі, што ж за гурт і куды яны крочаць. У эфіры Радыё Марыя, для мікрафона Алёна Кот, і побач са мною вільтоўская Ангеліна, якая з'яўляецца салісткай, вакалісткай. Таксама кіраўнік гурта Анжэліка Крышаловіч, якая, як я ведаю, і яшчэ таксама грае на клавішах і спявае. Далей з левага боку ад яе спадар Олег Клімовіч, які грае на гітары сола, мне сказалі удакладніць. І справа ад мяне Вячаслаў Ванковіч, які таксама з'яўляецца спеваком. Вітаю вас у эфіры, хвала Христу. Хвала навекі. Ну што ж, сябры, калісьці ўжо ў нашым эфіры была Анжэліка разам са святаром, з духоўным кіраўніком, калі я так не памыляюся, гурта «Крылы» ў минулым годзе. Толькі вы ўтварыліся, усёй Беларусю мы прыдумалі гэтую назву «Крылы». Скажыце, ці прыжылася гэтая назва? Да, назва прижилась. Нам очень нравится наше название, и я думаю, что каждый в ней нашел что-то для себя. И я могу сказать с уверенностью, что обрели действительно те крылы, которые нам помогают идти вперед. Скажыце, калі ласка, так вось трошкі нам прыгадайце пра тое, колькі вас і што такога цікавага адбылося ў вас за гэты год. То, можа, яшчэ вось слова дам Анжэліцы, калі ласка. Группа наша состоит из 9 человек. У нас произошли некоторые изменения в составе. Мы взяли еще одну солистку к нам. И за этот год мы выросли как и в профессиональном нашем уровне, так и смогли поездить по концертам, провести несколько молодежных чуваний в разных парафиях, даже и в нашей парафии. И вот так двигаемся вперед маленькими шагами, надеюсь, к большим открытиям. Такое адчуванне, што вось прадугадваеш пытанні, якія я буду задаваць. Яшчэ так да знаёмства трэба дадаць, з якой парафіі вы паходзіце. Паходзім з парафіі Маці Божай Успамогі хрысціянаў, яна знаходзіцца ў Бараўлянах. Спадар Олег, вось так я гляджу 9 чалавек. Гляджу на тое, што побач са мной сядзяць маладыя людзі. Скажыце, як вы трапілі ў гурт? Так случилось, что на ударных инструментах начал играть мой сын Коля. Его пригласили, после чего пригласили меня, наверное, как старшего брата. Я так буду, больше бы, наверное, так это позиционировал. И скажу честно, что я пытаюсь им не мешать. Они настолько классные, что они все делают сами. Да, каб мы трошки ближе познаёміліся з удзельнікамі гурта, распавядзіце трошку пра сябе, калі ласка. Так, я батька 3 детей, живу в Боровлянах, хожу в эту парафию. Ну, собственно, все, наверное. З музыкай у вас як жыццё звязана было? Непрофессионально абсолютно. Ну, вы, напрыклад, у дзяцінстве вас заставлялі граць спевы, калі прыходзілі госці, альбо наадварот, самі там дзесьці па дварах збіраліся і на гітары там любімыя спевы на той час папулярныя гралі. Да, наверное, второй вариант, это у нас было там, было как-то с братом куплена гитара, и мы сами себе научились играть, и, ну, в общем, ходили так, играли. Ці той Олег сабе усведамляў, што калісьці будзе граць на гітары ў хрысціянскім гурце? Не надо. А што былі за спевы, што быў за рэпертуар, калі не сакрэт, падзяліцеся? Ой, это было так давно, что, наверное, вы таких исполнителей не помните. Ну, можа, нашы радыёслухачы ведаюць. Виктор Цой были, это были, да, сейчас даже не вспомню, Цой был точно. Ну, дарэчы, мода вяртаецца, і зараз можна пачуць, што моладзь якраз такі Цоя і спявае пад гітару, вельмі яны любяць.
Кукушка, мне падаецца, гэта самы папулярны спеў, які зараз можна, адзін з немногіх, якія зараз можна, адзін з многіх, якія зараз можна пачуць. Дзякуй вялікі, працягваем нашае знаёмства. Можа, так перайдзем да салістаў нашых. То, калі ласка, Ангеліна, трошкі пра сябе распавядзі. Я вучуся на 3-м курсе коледжа, вось на юрыста. Я спявала ўсё сваё жыццё у касцёле нашым у Бараўлянах. А потым Анжэліка мяне запрасіла ў наш гэты цудоўны гурт, і мне вельмі падабаецца. Скажы, калі ласка, калі ты спявала ў хоры, ты спявала якія спевы? Спевы на імшу. Вось. Составлялі спісак гэтых песен і такі быў звычайны парафіяльны хор, так? Так. Скажыць, ты паходзіш з музычнай сям'і музыкаў ці Не, увогуле не. То бок ты такая першая адкрывательніца. Першая адкрывательніца гэта Анжэліка. Яна ўсё зрабіла для мяне, яна мяне развівае, і я вельмі ўдзячна за гэта. Скажы, калі ласка, калі выбіраць паміж юрыспрудэнцыяй і спевам, што б ты выбрала? Спевы. Думаю, што бацькі зараз, чуючы гэта, яны так не ўздрыгнулі там сабе і не падумалі, што ж яна будзе рабіць, як сабе на жыццё зарабляць. Ну што, жадаем поспехаў, звернемся да твайго калегі Слава. Так. Як там справы з музыкай? Адкуль увогуле такое жаданне спяваць? Увогуле, мужчына-саліст, гэта даволі дзіўная і рэдкая справа. Ну, насамрэч, мы, не сказаць, што мы з братам, у мяне таксама ёсць брат, што мы паходзім з такой музычнай сям'і, але насамрэч мой бацька вельмі добра спявае, і у дзяцінстве, і ў маладосці ён таксама граў на музычных інструментах, нават там заканчваў ваеннае вучылішча, і таксама там граў у гурце, і яго брат таксама спявае у оперным тэатры, наш, атрымоўваецца, дзядзя. Таму так ўсё ж такі сям'я неяк з музыкай звязана, і, напэўна, гэтыя таксама і гены перадаліся і мне, і майму брату. Таму так з дзяцінства, можна сказаць, калі спявалі ў касцёле, так, можа, бабулі, якія стаялі побач, так... І ты разам з імі. Не, яны паварочваліся да нас, так вельмі таксама казалі амаль заўсёды такое, як добра спяваеце. Вось, і таксама тады былі ў парафіі на Залтай Горцы, нас там так прыглядзела сястра Кацярына, запрасіла нас на удзельнічаць у такім моладзевым хоры, які там таксама спяваў на моладзевай імшы. І вось адтуль мы пачалі гэтае развіццё музыкальнае. Ну, потым брат неяк адышоў, але вось мне так пашчасціла, пашчасціла. Выбіраючы, а трэба было выбіраць паміж міністрантам і спяваннем у хоры? Так, і зараз, насамрэч, раней гэты выбар заўсёды стаяў, і зараз, нягледзячы на тое, што час ідзе, але гэты выбар заўсёды застаецца. Ведаю гэтую дылему з уласнага досведу. Ёсць сярод маіх знаёмых, так, якім прыходзіцца выбіраць паміж тым а тым. Дзякуй вялікі. Перайдзем да нашага альбома. Вось я яго трымаю ў руках. Чаму на каляды, Анжэліка? Мы решили назвать наш альбом именно на коляды, потому что этот период, как я считаю, довольно волшебный. Он создан для того, чтобы находиться в большей части со своей семьей и делиться радостью и любовью со своими близкими. И лично для меня, придя домой в этот колядный период, хочется включить песни и слушать и находиться в этой такой волшебной атмосфере. И я думаю, что на коляды это вот именно подходящая назва, потому что каждый, приходя домой, может включить именно вот на колядный период этой песни и как-то сблизиться со своими близкими и родными под наши песни. Гэтыя песні не аўтарскія. Трошкі распавядзі, якія тут уваходзяць у гэты спіс і чаму менавіта гэтыя, а не іншыя. Быў нейкі адбор ці як галасаванне сярод музыкаў вы выбіралі? Гэтую я люблю, а гэтую ой не.
Вообще идея создания альбома возникла из того, что есть много интересных песен, но они все на иностранных языках. И слушая эти песни, у нас возникала всегда идея, а почему бы не перевести их? И да, конечно, мы собирали идеи, разные мнения, кому что больше нравится, и как-то вот так сложилось, что именно с этих песен составляется наш альбом. Ну што ж, не можам ужо больш цягнуць, трэба паслухаць адзін спеў, каб увогуле ўявіць, што ж гэта такое. Распавядзі, калі ласка, спеў мы будзем слухаць «Любоў маленькая». Пра што ён? Любоў маленькая уяўляе сабе маленькага Езуса Хрыста, які прыйшоў да нас на свет. Гэта спеў уже існуе на польскім языке, таксама ёсць і пераклад на нашу мову. Гэта не мы перакладалі гэты спеў, але ён нам вельмі спадабаўся, і мы вырашылі яго таксама зрабіць у нашым музыкальным афармленні. Для нашых радыёслухачоў, так перад тым, як мы яго будзем слухаць, што хочаш ім сказаць? Хочу сказаць, каб яны звярнулі ўвагу, менавіта слухаючы гэты спеў на сваю любоў у жыцці, можа для каго гэта з'яўляецца бацька ці маці, для кагосьці сын, дачка альбо на каханага чалавека, паглядзець яму ў вочы і сказаць, як яны кахаюць адзін аднаго. Ну што ж, сябры, у выкананні гурта «Крыла» прагучыць спеў «Любоў маленькая» на хвалях Радыё Марыя. Пасля яго вернемся ў наш эфір і працягнем размову. Наших серцях, до серця всіх паснувших, звон загучаў, і чалавек прачнуўся, бо час прыйшоў, і Езус нарадзіўся, а разам з ім пришла любовь маленькая, любовь маленькая в яслях спит, любовь маленькая при Матці Божей, ўжо ўся земля и небо блішаць для гэтай любові маленькой. Любовь маленькая в яслях спит, любовь маленькая при Матці Божей, ўжо ўся земля і неба блішаць для гэтай любові маленькай. Откинем зло, грешить мы перестанем, чистой слезой давайте сердце избавим. Уже час пришел, и Иисус народился, а разом с ним пришла любовь маленькая, любовь маленькая избавить свет, любовь маленькую бороним щиро, сегодня земля и небо дрожать от этой любови маленькой. Любовь маленькая избавить свет, любовь маленькую бороним щиро,
убежать от гэтай любови маленькой. Зрабі крок да Бога. Слухай Радіо Марыя. Сябры, вяртаемся ў нашу студыю. Нагадаю, што ў нашым эфіры праграма госці ў студыі. І тут разам са мною ў эфіры Радыё Марыя музыкі з гурта Крылы. Мы размаўляем пра альбом на каляды, які зусім нядаўна ўбачыў свет. І вось такі добры падарунак атрымалі ўсе тыя, хто любіць хрысціянскую музыку, могуць сабе ўключыць і атрымліваць асалоду. Як мы ўжо з вамі адзін спеў паслухалі, і гэта быў спеў «Любоў маленькая», яшчэ вось я там пачула нейкія інструменты, пра якія мы сёння з вамі не ўзгадалі. Анжэліка, які склад? Вось я пачула скрыпку, ведаю, што вось гэтыя такія званочкі, гэта, напэўна, на клавішах, так? На клавишах, да. Ну, еще у нас в группе 2 гитары, соло-гитара и ритм-гитара, клавиши, скрипка, там дает ритм, и все, больше инструментов у нас нет. Ну, или мы варьируем, просто играя на них сами. Ці можна трапіць вот да вас у гурт? Напрыклад, я добра на бубне граю. Возьмите. Это нужно обращаться ко мне, я назначу вам прослушивание. Если мы все решим, что нам действительно необходим этот инструмент в группе, то почему бы и нет? А вось як усё сур'ёзна. Добра, калі так сур'ёзна, я вось тут даведалася, што спадар Олег, вы яшчэ адну функцыю спаўняеце. Распавядзіце, калі ласка, чым вы яшчэ займаецеся у гурце? Ну, так случилось, что мне надо было попытаться помочь вывести группу на концертную деятельность, в общем, поэтому оно как-то само по себе, и в своей парафии мы уже играли концерты, нас уже довольно-таки узнают, нас ждут, часто не хватает того, что мы делаем, то есть люди просят еще, поэтому сначала это были боровляны. Это такие понятно. Зорки, парафиальные зорки. Ну, я думаю, наверное, да, это наша, в принципе, наверное, не ошибусь, если скажу, что самая активная часть молодежь. Вот, поэтому буквально вчера мы ездили в Смолевичи к капуцинам и делали там концерт. Всем очень понравилось, все были довольны, приглашали еще. Поскольку колядный период не сильно длинный, то есть, как бы скажем, да, и время не очень много, поэтому сейчас планирую, чтобы, может, по 2 концерта за воскресенье сделать. Скажите, калі ласка, якія планы на будучыню у вас? Вядома, што ёсць такая мода, скажем так, што як надыходзіць Новы год, трэба падвесці нейкія вынікі за мінулы і намеціць, так адзначыць некаторыя мэты на наступны год. Вы такое ў сваім гурце зрабілі. Вось за 2019 каляндарны год мы хочам дасягнуць таго і тое навучыцца, і тое зрабіць. Ёсць у вас нешта такое? Да, мы уже опять подготовили следующий пакет, я бы сказал, песен, которые у нас по которым проходят репетиции, да. Идет, вроде все довольно-таки неплохо, может, вы скоро что-то нового услышите от нас. Не колядные, так? Не колядные. Это будут авторские спевы и некие апрацоўкі, аранжировки? Я думаю, что про авторские песни должна там Анжелика немножко рассказать, поскольку у нас уже есть что-то из авторского. Ну, то мы с задовольнением послухаем, калі ласка. Ну,
Спрашивая про планы на следующий год, естественно, мы подвели какие-то итоги, чего мы добились и к чему мы стремимся. Естественно, хотелось бы написать какой-то свой репертуар, но это довольно тяжело. У нас уже есть несколько наработок, несколько песен. В частности, мы написали именно гимн нашей группы, который будет называться «Крылы Анёла». Надеюсь, что в скором времени мы сможем его вам представить. Также мы планируем все же переводить с иностранных языков некоторые песни, потому что, правда, есть действительно интересный репертуар, над которым можно поработать, или какие-то песни давно забытые на иностранных языках. Ну, хотелось бы их возродить, но уже на нашем языке. И говоря об успехах, чего мы добились, слушая наш уровень еще на самом начале и уже чего мы добились сейчас, я хочу сказать особенно про наших вокалистов, что они занимаются сейчас вокалом, и они добились, правда, достойного уровня своего пения. Ангеліна, як праходзяць ваши рэпетыцыі? Наша репетиция проходит каждую неделю, каждый четверг. Мы все собираемся у нас в оратории и все вместе репетируем по несколько раз каждую песню. Вот. Проходит у нас все очень весело, интересно. Вот. И так. Тут сказалі, што вы рэпетуеце таксама і дома і займаецеся неяк кажды сам у доме займаецца і нейкія практыкаванні робяць вакальныя. Слава, што дома робіш? Як рыхтуешся да рэпетыцыі? Ну, дома, насамрэч, паўтараю тыя спевы, якія ўсё ж такі мы плануем рэпетаваць на рэпетыцыі. Гэта таксама і вучу словы, якія трэба таксама, каб прыгожа спяваць, трэба ў першую чаргу ведаць, што спяваць. Таму гэта і нейкае такі паўтаранне слоў і таксама нейкія практыкаванні, якія дае наш педагог, які займаецца менавіта вакалам, таксама ў ораторыі. У вас ёсць свой асабісты педагог па вакалу? Ну, там так, ну, не тое, што ў кожнага свой асабісты, але так здарылася, калі... Гурта? Да, гурта, калі быў першы наш канцэрт у нашай парафіі ў Бараўлянах, там таксама у нас ёсць музычная, ну, можна сказаць, школа, ранее называлася школа гармоніі, зараз гэта ўжо школа святого Францыска Сальскага. Ну і там таксама ёсць прафесіянальныя педагогі, якія вучаць дзяцей граць на музыкальных інструментах і таксама вучаць вакалу. І таксама вось яны запрапанавалі нам дапамогу менавіта ў гэтай падрыхтоўцы вакалістаў, салістаў, каб яны дапамаглі і практыкаваліся з намі гэтымі заняццямі па вакалу. Таму дзякуючы ім таксама маем такую магчымасць займацца вакалам, неяк прафесіянальна развіваць ужо гэты менавіта наш голас. Сур'ёзны падыход, што я вам скажу. Скажы, калі ласка, Слава, уяўляеш сабе гурт «Крылы» праз 5 гадоў, які ён і дзе ён? І добра, дзе ты? Ну, гэта насамрэч, дзе я? Гэта пытанне вельмі такое непростае, таму што шчыра скажу, што апошнія, можа, палову года не так цесна звязаны з гуртом, таму што так атрымалася жыццёва, што зараз пераехаў таксама ў Серабранку, жыву і жыву у айцоў салезіянаў, таксама дзякуючы ім распазнаю, можа, і сваю таксама будучыню, таму дзе я буду, дакладна сказаць не магу, але пра наш гурт магу сказаць, што я бачу яго больш знаёмы у беларускім свеце, у касцёльным свеце і, магчыма, таксама пастаянным удзельнікам беларускіх музыкальных фэстаў. Гэта і «Дастукацца да нябёсаў», гэта і Буцлаўскі фэст. Я думаю, што калі-небудзь наш гурт таксама зможа там у палатачным намётавым гарадку таксама праспяваць для моладзі. Таму чаму не, ўсё толькі наперадзе. Яшчэ хачу запытаць Анжэліку. Гурт «Крылы» праз 5 гадоў, які ён? Можа так, уяві сабе на хвілінку. Я надеюсь, что мы сохраним наш состав, надеюсь, что никого не потеряем по дороге. И я согласна со Славой, что хотелось бы все-таки поучаствовать в различных фестивалях христианских, так само тоже
перенять опыт каких-то других христианских групп. Все-таки есть чем делиться и нам с ними, и другим тоже своим опытом есть поделиться. И, конечно же, хотелось бы все-таки добиться такого уже профессионального уровня, и я надеюсь, у нас все получится. З Божай дапамогаю. Калі мы кажам пра іншыя гурты, калі мы кажам пра нейкія планы, і ўвогуле ёсць такое меркаванне, што мы тое, што мы ядзім. Не ў сэнсе, што ўжываем у ежу, але ў тым сэнсе, што мы бачым на кожны дзень, што мы слухаем, што мы чытаем, якое ў нас асяроддзе. Дык вось, вядома, што густы таксама фарміруе наша асяроддзе і тое, што мы укладаем да сябе ўнутр. Якую музыку вы слухаеце? Совсем не связанную с нашим репертуаром. Ну, даже по стилистике абсолютно разную. Ну, больше в стиле рок. Напрыклад. Ой, лучше не говори. Ну, да, это такие старые исполнители, как Виктор Цой, Ария, Кипелов, каких-то Nightwish, заграничные исполнители, и в таком что-то роде. Адкуль тады натхнення менавіта вось займацца хрысціянскай музыкай, а не, напрыклад, рок рабіць? С начала моего жизненного пути, насколько я себя помню, мама всегда меня заставляла ходить в костел, а потом и самой появилось такое желание. И вот с самых маленьких лет я тоже пела в хоре, и как-то вот так сложилось жизненный путь, что именно вот участие в различных хорах, различных представлениях на Рождество и на Пасху, и вообще участие в жизни костела и оратория помогли вот именно прийти к этой цели, именно прославлять Бога через наши песни. Ангелина, якую музыку ты слухаешь? Я слушаю тоже разную музыку, слушаю и христианскую тоже, вот, но не так много, как обычную русскую музыку, да, которая сейчас везде популярна. Вот, а так самые популярные песни, которые слушает, в принципе, вся молодежь. Вот. Ну, гэта такое вельмі вялікае паняцце, слухай музыку вся маладзёж. Давай так, апошнія 3 спевы ў тваім плейлісце. Апошнія 3 спевы. Так, это Клава Кока и не помню. А хрысціянскіх выканаўцаў якіх-небудзь слухаеш? Беларускіх, расійскіх, украінскіх, замежных, польскіх? Я слушаю «Рыб». «Люби» — это просто песня, которую можно слушать каждый день. Она очень душевная, она очень вдохновляет. Акрамя рыбаў, што больш няма выканаўцаў, мне падаецца, зараз так вельмі шмат развіваецца. Можа, якісьці яшчэ там замежныя гурты? Слава. Так. Вы ведаеце, у вас пытаць, насамрэч, у мяне ў плейлісце шмат хрысціянскай музыкі, і гэта, асноўная частка гэта, канешне, замежныя выканаўцы на англійскай мове. Гэта мой, напэўна, самы такі любімы гурт, гэта Newsboys. Неяк я з імі пазнаёміўся ў фільме і... Бог не умер. Да, Бог не умер. І потым стаў пазнаваць іх рэпертуар, і так вельмі ён мне спадабаўся. Таксама гэта Hillsong, вельмі вядомыя спевы, якія перайшлі потым і ў Беларусі, і таксама ў касцёльныя спевы моладзевы. Ну і таксама гэта беларускія нейкія гурты, гэта і Рыбы, гэта і Небасхіл, гэта і Ляўданс таксама, можа быць, і іншыя, якія, можа, і нават не падпісаны, хто гэта спявае. Такіх таксама вельмі шмат беларускіх спеваў. Дзякую, разумею. Спадзяюся, што гэта таксама вам дапамагае фармавацца музычна і неяк развівае ваш гурт. Жадаю вам слухаць сапраўды добрую музыку. Не кажу, што гэта павінна быць толькі хрысціянская, з уласнага досведу, такая маленькая парада для усіх вас. Сапраўды, каб рабіць самому добрую музыку, варта часамі зазірнуць трошкі глыбей, так пашырыць свае нейкія стылі, даведацца і там паслухаць, і там паслухаць, і нават не проста слухаць, што гэта крута, класна, але разбіраць, чаму яны зрабілі менавіта так, альбо якая тут аранжыроўка, ці якія там рытмы ўжылі. Ну што ж, мы не можам ужо больш цягнуць, хочацца яшчэ нешта паслухаць, і гэта будзе спеў на каляды. Спадар Олег, трошкі пра яго распавядзіце.
Што за ён? Ну, это, наверное, один из самых любимых моих спевов. Он так рассказывает историю. То есть надо послушать, и реально, я думаю, что каждый найдет свою колядную историю в этом спеве. Ну што ж, мы слухаем спеў на каляды ў выкананні гурта «Крылы», пасля якога вернемся ў нашу студыю і яшчэ трошкі пагаворым пра першы, але не апошні альбом, які зусім нядаўна выйшаў на каляды. Радіо Марія на одній хвилі з Богом.
У эфіры праграма госці ў студыі і разам са мною знаходзяцца музыкі гурта Крылы. Размаўляем пра альбом, пра спевы, пра планы, пра мары і пра музычны густ. Так як у нас трансляцыя прамога эфіру, прыйшло пытанне ад нашых радыёслухачоў, якое я зараз агучу, і нашыя музыкі, нашыя госці на яго адкажуць. Пытанне гучыць наступным чынам. Хвала Хрысту, ёсць пытанне да гурта. Ці пішуць яны свае спевы, ці толькі спяваюць вядомыя? Калі пішуць, тады, калі ласка, трошкі гісторыі, як гэта адбываецца. В альбоме на коляды наших авторских песен нет, но вообще мы, да, пишем свои песни. В будущем очень надеемся, что вам их представим. Это... Я не знаю, как объяснить именно, как это происходит, просто какое-то вдохновение приходит, и слова сами пишутся. Ну, вообще, больше пишутся стихи, я больше с музыкой работаю, поэтому если есть где-то какие-то стихи, вот, допустим, моя мама любит писать или мой брат, то я уже работаю над музыкой. Но как вот, чтобы сесть и написать, то я думаю, что это будет довольно сложно, это надо какое-то эмоциональное особенно состояние, и вот эта муза, про которую все говорят, вот она должна прийти, и вот тогда получится что-то действительно интересное. Дзякуй вялікі. Гурт Крылы. Як яго можна ахарактарызаваць 3 словамі? Ангеліна, калі ласка. Калі б ты сказалі, хто гэта такія, як бы ты хутка пра вас распавяла? Это люди совершенно разного возраста, совершенно с разными взглядами. Мы очень веселые, и еще я думаю, что мы очень такие... как сказать, направлены идти к своей цели, направлены идти до победы. Вот. Дзякуй вялікі. Напрыканцы нашай размовы яшчэ хацела запытаць, у нас тут ёсць 8 спеваў, і скажыце, якія самыя любімыя у вас? Ці ёсць такое, ці ўвогуле вы любіце ўсе спевы, гаспадар Олег? Мне вельмі падабаецца спеў стары і вельмі вядомы, гэта спеў «Дзева святая». Неяк ён такі выйшаў вельмі такі делікатны, вельмі такая насамрэч размова маці з дзіцяткам. Дзякуй. Дарэчы, на хвалях радыё Марыя гэтыя спевы будуць гучаць, і калі вы будзеце чуць спеў «Дзева святая» ў выкананні гурта, можна сабе адразу ўспамінаць словы, якія нам гаспадар Олег сказаў. Анжаліка, а ў цябе якія любімыя спевы? Мой любимый спеў гэта «Вядзі мяне» і таксама «З нябеснай вышыні». Мне вельмі спадабаецца гэты спеў на польскай мове, і я шчаслівая, таму што мы змаглі перавесці яе. Над гэтым спевам было шмат працы, яна была адна з самых цяжкіх у гурце, але вынік, тое, што атрымалася, я там вельмі задаволена. Ангеліна. Мне очень нравится песня «На коляды», и вторая песня — это «Езу, приди». Так. Ага, «Езу, приди» першая, я шукала, ці ёсць. Мне таксама вельмі падабаецца «На коляды» гэты спеў, і спадабаецца таксама «Любоў маленькая», бо гэта такі вельмі лагодны спеў, вельмі такі, вельмі такі просты, можа, і вельмі прыгожы. Дзякуй вялікі. Дзе можна набыць ваш альбом? Альбом можна набыць у кіосках у салезіянскіх парафіях пакуль што, але спадзяемся, што можна будзе у будучыні на прасторах інтэрнэта знайсці наш альбом. Скажы, калі ласка, хто прычыніўся таксама, хто вам дапамагаў? Издательство «Прохриста», наши духовные наставники нам помогали в этом деле. Калі кажам пра духоўных настаўнікаў, вядома, рэпетыцыі у вас адбываюцца ў чацвер, гэта мы ўжо ведаем. А ці ёсць якаясьці духоўная фармацыя ў вас, як гурта, як супольнасці, ці не? Вы толькі тыя людзі, якія збіраюцца разам, каб парэпетаваць, а пасля расходзіцеся кожны да сваіх нейкіх сяброў і да сваёй супольнасці. В среду в 8 вечера у нас проходит катехеза для молодежи, где можно
как-то развиваться духовно. Также проходит множество встреч в салезианских парафиях и не только, где также можно много чего для себя вынести. Ну, также каждый четверг к нам перед репетицией приходит священник, ксёндз Казимир Шеделко, который с нами разговаривает и наставляет нас и духовно, и как-то наше эмоциональное состояние поправляет немножко. Если есть какие-то разногласия, он нам помогает. Дзякуй. Напрыканцы ўжо нашага эфіру хочацца запытаць толькі адно, што для кожнага з вас гэты гурт, бо вядома, кожны беражэ свой час, і мы жывём у такім грамадстве, калі не хочацца губляць яго і траціць на нешта такое, што не варта альбо што не падабаецца. Як я ўжо зразумела, вам гэта падабаецца. І калі б вы не хацелі, вы б гэтага не рабілі. Але што для вас, чаму менавіта гэты гурт, чаму спевы, чаму крылы і што гэта для вас асабіста? Можа так, 2 словы, калі ласка, спадар Олег. У меня, наверное, будет самая такая неоднозначное, наверное, вот отношение. Это продление молодости, я бы даже так сказал. То есть я прихожу к ним, это настолько все задорно, весело, настолько все энергично, что, получаешь такой запал энергии, бодрости. Ну и вторая, это, конечно, дополнительная возможность побыть с сыном. Как-то, не в семье. А як вы сябе адчуваеце ўвогуле сярод маладых, скажем так? Я им не мешаю. Я пытаюсь где-то быть рядом, сбоку. То бок вам кажуць, так, другі куплет, це, Все, да. і все. Я и погнал. А вы сябе сапраўды там адчуваеце вельмі комфортна, ці часамі так думаеце, все, я больш не прыйду, што з этими детьми тут раблю? Не, мне очень комфортно, действительно очень комфортно, потому что атмосфера создалась довольно-таки очень благоприятная и хорошая, и я считаю, что это заслуга реально вот всех молодых, которые действительно приходят для того, чтобы что-то сделать вместе. Дякую. Ангелина, что для тебя гурт «Крылы»? Для меня это огромная возможность развивать свой талант, огромная возможность и нести это прекрасное чувство от песни другим людям. Ведь когда ты приезжаешь на концерт, смотришь в их глаза и выступаешь, и ты хочешь, чтобы эти слова, которые в песне звучат, также проникли в их сердце. Для меня это очень важно. Вот, и я надеюсь, когда вы будете слушать наши песни, вы будете прям вдохновляться. Я на это очень надеюсь. И я очень рада, что нахожусь в этом таком нашем маленьком доме, можно так сказать, вот в нашем гурте «Крылы». Ці здаралася падчас выступленняў і канцэртаў якісь такія недарэчныя сітуацыі, якія вы цяпер успамінаеце і толькі з іх смяецеся? Давайте одну. Так, наверное, нет, у нас всегда все было хорошо. Вот. Всегда все классно проходит, пока мы еще с таким не сталкивались. Ніхто на ходу словы не придумывал, ничего такого не отбывалося? Нет. Нет, мы были со Славой. Вот я помню, на концерте, который был вчера, у нас там мы немножко перепутали слова, но все это прозвучало очень даже хорошо. Вот. Слава, что для тебя гурт «Крылы»? Для мяне гэта праслаўленне Бога сваімі талентамі, сваімі нейкімі такімі здольнасцямі, таксама і дзяленне радасцю з бліжнімі, тое, што мы не толькі для сябе гэта застаўляем, але таксама можам гэтым падзяліцца, можам гэта праз гэтае развіццё таксама можа камусьці дапамагчы, праз гэты спеў, праз гэта, што хтосьці дзесьці штосьці пачуе, то можа неяк дапамагчы і падняць настрой, і таксама можа зразумець штосьці большае у сваім жыцці. Ну і таксама для мяне гэта вельмі класная супольнасць моладзі, якая сапраўды вельмі адказная і якая сапраўды хоча працаваць менавіта ў гэтым накірунку, ў гэтым праслаўленні і сапраўды хоча штосьці такое вельмі прыгожае рабіць. Таму таксама вельмі цешуся, што магу быць аднім з гэтых людзей. Для цябе важен сам працэс ці вынік? Проста знаходжанне тут быццё ці сапраўды ісці да нейкай мэты, да нейкай рэалізацыі задуманага? Ісці да мэты. Ісці да мэты, таму што мне ўвогуле здаецца, што адно не можа быць без другога.
Потому что калі ты не тут, то ты не зможешь дойти до мэты, а калі ты только не глядишь на мэту, то ты можешь быть, ты можешь быть один, насамрэч. Дзякуй вялікі. І напрыканцы Анжеліка. Калі ласка, што для цябе гурт «Крылы»? Ну, я могу ответить так, что группа за время ее существования лично для меня стала маленькой семьей, потому что в обычной жизни такой состав бы где-то вместе навряд ли собрался, и мы бы навряд ли так хорошо бы общались и узнали друг друга. И каждый человек особенный, и мы друг друга учимся, иногда терпению, иногда принимаем опыт. Олег говорит, что он нам не мешает, я с этим не согласна, потому что он... Всё-таки мешает. Нет, не в этом смысле. Он является каким-то таким мудрецом нашей группы. Вот мы иногда ругаемся, иногда у нас не совпадают интересы. Он является нашим наставником в правильном направлении, я бы так сказала. И эта маленькая семья ведет лично меня к такой цели развитию своего таланта, действительно. И к прославлению Бога — это наша первая цель. И также я думаю, что каждый человек, как Ангелина сказала, слушая наши песни, найдет что-то для себя. И это в жизни действительно важно, иногда остановиться и задуматься над своей жизнью. Вот я могу сказать, что за время существования группы у меня так произошло. Я действительно начала понимать, чего я в жизни хочу. Дзякуй. Скажы, для цябе гэта сябры ці толькі тыя людзі, з кім ты нешта робіш супольнае? Сябры. Ну што ж, застаўся ў нас адзін спеў, які мы паслухаем напрыканцы нашай праграмы, але перад гэтым хачу запытаць, дзе ж наступны канцэрт? Куды ехаць, куды бяжаць, куды ляцець? Следующий концерт у нас планируется в городе Клецк, и там можно приехать и послушать нас. Мы с удовольствием. Гэта будзе ў парафіі ці нейкі там дом культуры ці як гэта? Это в парафии. А калі? Які дзень? Неделя. Это будет следующее воскресенье, 13 января. Ну што ж, сябры, запрашаем вас у Клецк, камусьці далёка, камусьці зусім блізка. Прыедзьце, паглядзіце ўжывую, самі ўбачце, самі пачуйце. Дзякуй вялікі ўсім за размову. Нагадаю, што ў нашым эфіры быў гурт «Крылы», які выпусціў свой альбом, які называецца «На каляды». Вось яго можна набыць у салезіянскіх парафіях. І зусім хутка чакайце інфармацыю, дзе ён з'явіцца, можа, косці з вашых парафій. А ў нашым эфіры былі вакалістка гурта «Вільтоўская Ангеліна», гітарыст і таксама адказны за арганізацыю канцэртаў спадар Олег Клімовіч, яшчэ адзін саліст хлопец, што рэдка здараецца, але ёсць. Жадаем поспехаў, Слава Ванковіч і кіраўнік гурта Анжеліка Крышаловіч. Дзякуй усім за размову. Ля мікрафона была Алёна Кот, за гукарэжысёрскім пультам Марына Сабалеўская. І мы зараз слухаем яшчэ адзін спеў у выкананні гурта, які называецца «Вядзі мяне». Развітваемся і жадаем вам натхнення і каб на ўсё хапала сілаў. З Богом, хвала Христу. Хвала навеки. Вядзі мяне проста ў Бэтлеем, вядзі мяне, дзе Божы сын малы, вядзі мяне, каб ён не быў адзін, зорачка, свяці, да Езуса нас вядзі, зорачка, свяці, да Езуса нас вядзі.
народжений, у ціловівся Бог, народжений, каб рятовать мене, з небес прийшов, і не покинув нас, і не покинув нас. Зорочка, святі, святі, да Ісуса насліді. Зорочка, святі, святі, да Ісуса насліді. Чакаюсь там, Юзеф і Марія, співають нам, співають Глорія, і гэтый день цуту історії, цуту історії. Зорочка, святі, святі, да Ісуса насліді. Зорочка, святі, святі, да Ісуса насліді. Гості у студии. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.